Надзвычай складаная сітуацыя назіраецца зараз на палетках вобласці. Сяўба яравых з-за моцных красавіцкіх ападкаў спынена амаль паўсюдна. Аграрыі спрабуюць весці толькі падрыхтоўку глебы. Занепакоенасць выклікае стан азімых культур, якія апынуліся ў вадзе. Для выратавання будучага ўраджаю даводзіцца прымаць экстранныя меры з улікам спецыфікі глебы кожнага рэгіёну. Наш корэспандэнт Інна Кірыенкава аб'ехала заходнія раёны вобласці і на свае вочы пераканалася, што сёлетні хлеб будзе нялёгкім. Адна з перадавых гаспадарак Пастаўскага раёна Хацілы Агра заўсёды першай завяршала сяўбу. У такі час раней ніводнага трактара на мехдвары не было, усе ў полі. Зараз сітуацыя зусім іншая. Тэхніка стаіць, ніхто нават не спрабуе выехаць. Што паспелі, тое пасеялі да вялікіх дажджоў, пакуль толькі пятую частку яравога кліна. То, что посеяли в апреле, то давало урожай. Но в этом году вышло так, что из-за погодных условий. Хотя все настроены на то, чтобы работать. Все организовано, и питание, и спецодежда, и топливо, и удобрения. Все у нас есть под 100%. Но нельзя заехать в поле. Цяжка ўявіць, што яшчэ дзень таму на гэтых палетках ляжаў снег. Такой халоднай вясны не памятаюць нават старажылы. Палі тут раўнінная, вада стаіць як у талерцы, глеба падсыхае дрэнна. Спецыялісты мяркуюць, што сёлета наўрад ці удасца засеяць запланаваныя 13 тысяч гектараў яравых збожжавых. Уже разработан план мероприятий по двухсменной работе. Вся энергонасыщенная техника, будут посажены по 2 механизатора. Как только позволят погодные условия, будем работать на подготовке почвы круглые сутки, а сеять уже весь световой день. Не інакш як экстрэмальна называюць пасяўную і на Шаркаўшчыне. Сітуацыя нагадвае леташнюю. Красавіцкія праліўныя дажджы яе яшчэ больш ускладнілі. Пасяўная спынена. Толькі на асобных палетках дзе-нідзе можна ўбачыць тэхніку. Приходится дополнительные затраты нести именно на подготовку, на высушивание почвы. Нести дополнительно чизелями, просушивать. Ну и второе, что это постоянно смотрим по погоде, чтобы не делать большой запас именно подготовленной почвы, чтобы ее потом не переделывать. Зараз галоўны клопат аграрыяў выратаваць азімы, якія сёлета нядрэнна выйшлі з зімоўкі. Аднак вялікая вада і нізкія веснавыя тэмпературы могуць адмоўна адбіцца на іх далейшым росце. Так как местность у нас равнинная, сплошная равнина, в принципе, мы практикуем бороздование. То есть влага у нас уходит в течение 3-4 дней, она уходит вся в борозды. Уже вот за последние сутки буквально картина очень сильно изменилась. Растения начали усваивать тот азот, который мы им дали в первую подкормку. Поэтому следующая наша задача это будет провести оптимально и быстро это химпрополку и, следовательно, следующую вторую подкормку. Не спяшаюцца выводзіць тэхніку ў поле і аграрыі Міёрскага раёна. Лепшыя палеткі, што на ўзвышшах паспелі засеяць раней, а гэта толькі трэць яравога кліна. Зараз засталіся нізкія мясціны, суглінкі. Гавораць, некалькі дзён добрага надвор'я і можна было б у сціслыя тэрміны завяршыць пасяўную. Будем где-то перебрасывать технику с одного хозяйства в другое для того, чтобы увеличить темпы сева. По-другому нельзя. Надо сеять всем миром и помогать друг другу. Супакойвае адно, веснавыя дажджы не восеньскія. Сонца свеціць ярчэй, а значыць сітуацыя мяняецца штодзень. Аграрыям вобласці застаецца толькі спадзявацца на міласць нябеснай канцылярыі. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны, паставы, Шаркаўшчына, Міёры.